пачнем вось ад геапалітычнага, відаць, гэтага прыніжэння з розных бакоў Александра Лукашэнкі. Гэта нешта змяняе для нас, для Лукашэнкі? Гэта нешта сведчыць пра змену нейкую якасную датычна ўспрымання нашай краіны? Ці гэта ўсё-такі такі шум, да якога нам ужо было б варта прывыкнуць за апошнія гады? И это просто нам показывает, что ніякай змены палітыкі США не было. Ось, дарэчы, як Лукашенко сказал, там американцы хотят крок за кроком. І вось, як бачым, на першым кроке уже спатыкнуліся. То бок Лукашенко не можа даць тое, з-за чаго увесь гэты сыр-бор і пачынаўся. Не можа даць, вы маеце на ўвазе гэта тысячу вызваленых палітвязняў? Нет, гэта якраз таки была першы крок паказаць, што у Лукашэнкі сур'ёзныя намеры, каб весці дыялог з Злучанымі Штатамі. Амерыканцы ўсё гэта зацеялі не дзеля палітзаключоных, не дзеля гуманітарных мэтаў, а дзеля, як кажуць, праверкі сітуацыі, ці можа Лукашенко, ці можа дыялог з Лукашэнкай палепшыць сітуацыю з пункту гледжання бяспекі ў рэгіёне. Гэта тое, што больш за ўсё цікавіць амерыканцаў. І які тут сігнал атрымалі амерыканцы, каб зразумелі, што гэтую партыю не сыграеш з Лукашэнкам, на вашу думку? Гэта ретранслятары, пра якія афіцыйны Кіеў кажа? Нет, я думаю, што вось дыялог гэта ішоў год, да? То бок уже больш за год ішоў з трампаўскай адміністрацыяй. І акрамя гуманітарных перамогаў, якія важны, але ж тым не менш для амерыканскай палітыкі другаснай, нічога не адбылося. Беларусь застаецца, не збіраецца змяняць сітуацыю ўнутры краіны, рэпрэсіі не спыняцца. І, па-другое, яны ніяк не збіраюцца нават на крок адыходзіць, на паўкрокі адыходзіць ад Масквы і робяць усё тое, што Масква жадае ад іх рабіць, ад арэшніка да дапамогі, вельмі шчыльнай дапамогі ў вайне супраць Украіны. Але мы бачылі шчырае жаданне, бачылі, так это выглядала, шчырае жаданне Александра Лукашэнкі мець нейкія адносіны, дыялог з Трампам і з такой помпай. Відаць, што былі надзеі ў іх фактычна на гэтую Раду міра, з такой помпай яны рабілі гэтае падпісанне, а ў выніку нават Рыжанкову, міністру замежных справаў, не выдалі візы. Чаму, на вашу думку, так безумоўна проста паставілі стоп, не далі нават шансаў для афіцыйнага Менску? Таму што якраз такі вось мы... Разумееце, калі мы кажам пра амерыканскую адміністрацыю, тут часта бывае так, што, як заўсёды кажу, левая рука не ведае, што робіць правая. То бок, калі яны зразумелі, што для Лукашэнкі будзе гэта зашмат. Я не думаю, што, дарэчы, они разлічвалі, што Лукашенко прыедзе, але для Рыжанкова гэта, канешне, была бы для беларускай афіцыйнай дыпламатыі, гэта была бы сімвалічная перамога, за што яе даваць, калі гэты рэжым. Я думаю, проста ў Вашынгтоне нехта зразумеў, што гэта будзе для них вялікая памылка, таму і не далі. Паказалі Беларусі, як кажуць, што, разумееце, тут як размова Астапа Бендера з Манцёрам Мечнікавым, амерыканцы кажуць спачатку грошы, а потым будуць стулья. Грошай ці тут, адпаведна, нейкай больш стабілізацыйнай палітыкі ў рэгіёне ці адыходу ад рэпрэсій, як я кажу, ад вайны на крок, ад Масквы адысці, Лукашенко проста не можа. Таму і нічога не ідзе нікуды. Не ідзе. І пад пагрозай вось гэты план па вызваленню палітвязняў атрымліваецца? Я думаю, што ўсё ж такі кагосьці, опять же, просто гэта як з вайной вось гэтай амерыканскай ролю ў перагаворах Масквы і Кіева. То бок, разумееце, просто той же Трамп пакуль жадае, каб шоў сам працэс. То бок, я думаю, што і Лукашенко ў нейкім сэнсе жадае, каб працэс шоў, і Трамп жадае, і амерыканская адміністрацыя. Таму, я думаю, новая партія гэта дрэнна гучыць, прабачце, але ж хтосьці будзе яшчэ выпушчаны, бо пакуль у Лукашэнкі є шанец мець нават такі, як кажуць, куцы дыялог з Трампам, гэта лепш, чым яго не маць. Таму ён будзе працягваць неяк пытацца даваць тое, што ён можа даваць, а гэта толькі палізняволеныя.
Ну, я еще, то, раз мы уже про палізняволеных, пакуль што так, больш запускае, чым выпускае Лукашенко ў турмы. І вось гэты апошні хапун з папулярызатарамі беларускай мовы культуры ў Менску. Я разумею, это такое досыць прыватная эпізадычная гісторыя, вы больш пра геапалітыку, але вы гэта, вось, што гэта было такое, бо оно выбіваецца нават з агульнай вось этой рэпрэсіўнай палітыкі апошні год, такая масавасць і акурат падчас тыдня мовы. Ці гэта не быў, мы сёння пра гэта пытаемся ў чаце трансляцыі гледачоў, ці гэта не быў адказ акурат Маскве на яе закіды ў бок Менску, што, маўляў, хоча ад нас на захад кудысьці рухацца. А тут Лукашенко такім чынам паказвае: не, нас не адарваць, мы тут всех беларускамоўных нашых пасажаем куды трэба. І гэта сапраўды вельмі сімвалічна. Я не думаю, што гэта адказ Маскве менавіта ці такі. Разумееце, тут пытанне ў тым, што першае, ну рэпрэсіі ж не спыніліся. І вось такія, я б сказаў, то, што рэпрэсіўны апарат ідзе за кожнымі там сацыяльнай групай, якая можа быць, для них гэта важліва, і гэта ў них свая логіка, і вось гэта ніяк не выбіваецца. Тое, што Лукашенко проста жадае, калі адказ кароткі, то таму што такі рэжым, таму што рэпрэсіі ніколі не спыняцца. І тут ужо, я думаю, проста не трэба занадта разлічваць чаму як, а проста таму, што нават у такіх у сілавікоў і гэтага рэжыма логіка такая, што час ад часу трэба браць і партыямі, каб ніхто не думаў, што нейкая там лібералізацыя за гарамі. Так, ну планавая хваля рэпрэсій, вось пасуе вам гэты варыянт у чаце нашым трансляцыі апытанкі, калі што. Яшчэ адно пытанне пра, вось мы кажам, ціск, так, ён мае вонку з боку ЗША, так, Расеі. Ну і ўнутраны таксама ціск адчуваецца, не ведаю, ці наколькі вы таксама пагружаецеся в гэтыя сацыяльна-эканамічныя выклікі для Лукашэнкі ўнутры краіны. На гэтым тыдні прызнаў падчас паседжання з урадам, што не даюць рады міністры з паказчыкамі, мала таго, там все в мінусы ўходзіць, прамысловасць. Беларусь такой на парозе такога сур'ёзнай, ну, прынамсі, эканамічнай нейкай дэпрэсіі, Вось калі звонку і ўнутраны гэты ціск, так, это супадзенне цяпер такое, ці нясе некую пагрозу, так, вось гэтая турбулентнасць для беларускага рэжыма, ці мы можам казаць пра нейкія структурныя аслабленні, ці рэжым з ёй справіцца, так як унутры проста няма каму выступаць супраць ці нейкі ціск аказваць? Тут некалькі пытанняў. Па-першае, канешне, тое, што є і структурны эканамічны ціск на рэжым, ён є, бо Беларусь цалкам завязана на Маскву, на расійскую эканоміку, і калі мы бачым, што ў Расіі сітуацыя ідзе, як кажуць, у мінус, то гэта за сабой цягне і Беларусі, і па Беларусі гэта ўдарыць яшчэ бальней. Што датычна вось менавіта наколькі Лукашенко напужаны, я не думаю, што ён занадта напужаны менавіта развіццём дадзенай сітуацыі, але ж, разумееце, ён траўмаваны 20-м годам. Ён жыве ў пастаянным такім страхе, тое, што 20-й год можа паўтарыцца. І ён лічыць, што эканамічныя рызыкі яны могуць падштурхоўваць да таго, што людзі будуць, як кажуць, больш здольны выказваць сваю, як кажуць, незадаволенасць, але ж пры вось якраз такі гэтай рэпрэсіўнай палітыкі эканамічныя чыннікі да плошчы не прывядуць. То бок у гэтым сэнсе нават вось такія прэвентыўныя меры рэпрэсіўныя, яны якраз такі, каб людзі на плошчу не выхадзілі.